Сярод бойцоў украінскіх добраахвотніцкіх батальёнаў, што выйшлі з акружэння пад Ілавайскам, нямала беларусаў. Адзін з іх, баец з пазыўным «Леў», распавёў Белсату аб прарыве. Ён браў удзел у суправаджэнні параненых і забітых. Под прикрытием БТРа, у нас шло одна скорая помощь и 2 Урала. То есть, прорывались через Старобешево, хотя и говорили, что там танки стоят, но мы, в общем-то, прорвались. Немножко постреляли по нам, но ничего, никто не попал особо. Так что удача любит смелых. Аднак шмат каму з байцоў так не пашанцавала. Падчас выхаду па гуманітарным калідоры яны трапілі пад абстрэл расійскай артиллерии. Когда договорились о коридоре, а этот коридор оказался просто ловушкой, то это очень жестоко и беспринципно, я считаю. Не пацвердзілася інфармацыя пра смерць чальцоў атраду «Пагоня», які складаецца з беларускіх добраахвотнікаў. Як паведаміла прадстаўніца атраду Тацяна Ялавая, частка байцоў «Пагоні» застаецца на самой лініі фронту, але з імі ўсё добра. Марцін Ярскі, Аб'ектыў.